Усім мае шчырыя вітанні. Гэта «Наперад у мінулае». Вы побач, а значыцца, прагнеце скласці нам кампанію ў няспынных вандроўках па месцах, дзе можна адшукаць тое, што нас абагульняе. Распачынаем рух у пошуках культурных здабыткаў Старадарожскага раёна. А вже сонейко, я вже ясна є, сонейко на захад, сонейко на захаде. Наш маршрут быў пракладзены акурат да гэтай вёскі, і вось мы ў Прусах Старадарожскага раёна. От мамки на выход. Тут і будзем гасцяваць пэўны час, а я ў сваю чаргу паспрабую даведацца штосьці цікавае з мінуўшчыны паселішча. Яе молочка, яе родная, вечерацу не май, вечерацу не май, вечерай, дитя, вечерай, родная, там тебе не воль будь. Там тебе не воль буде, сами посядут до вечерати, тебе вышлют повод, тебе вышлют поводу, вода глубоко, ключи высоко, нельга воды достать. А ўжо сонейка, а ўжо яснае, сонейка на захадзе, сонейка на захадзе, а ўжо манечка маладзенькая. Выражение «когда поют солдаты, спокойно дети спят» я бы хотел перефразировать следующим образом. Когда поют актеры, спокойно продюсеры спят. Потому что актеры подхватывают образ из песни и делают его таким явным, что не ощущать его просто невозможно. Как это у них получается? Сегодня не только услышим, но и увидим. Альяна, добрый день, рад видеть тебя в нашей студии. Я тоже рада тебя видеть, Сережа. Я смотрю, у тебя очень хорошее настроение. Это хороший знак для того, чтобы запись получилась отменной. Я верю, что она будет просто замечательной. Несмотря на то, что сегодня у нас с тобой сложная песня. И знаешь, обычно я песни переделываю, но тут я немножко остановился и думаю, что ее придется делать совместно с тобой, выслушивая тебя, потому что здесь только коллегиальный труд может сделать из этой песни то, к чему мы стремимся. Вообще песня такая балладного типа, то есть она как баллада может петься, и мне кажется, ее переделывать не надо. Я бы ее не переделывала, а наоборот, достаточно, актерски ее можно исполнить. Хорошо. Як заўжды, праз пэўны час пасля экспедыцыі мы збіраемся ў студыі, маючы на мэце, па-першае, пазнаёміць вас з акалічнасцямі вандроўкі, а па-другое, адрадзіць у новым абліччы старажытную народную песню. Апошняя місія ўскладаецца на кампазітара Сергея Сухамліна і актрысу Алену Дуброўскую. Алена Дуброўская, актрыса тэатра і кіно, тэлевядучая, скончыла Беларускую дзяржаўную акадэмію мастацтваў. З 1 чэрвеня 2002 года служыць у Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Горкага. Уладальніца шматлікіх дыпломаў і ўзнагарод, прэстыжных тэатральных і кінафестываляў, вакальных конкурсаў. У фільмаграфіі актрысы ўжо 90 работ. Добрый день, гостики званые и давно чаканыя. Заходзьце, калі ласка, к нам на беседу. Ішли мы 3 мили, андарачки попылили. Усе грошы патрацілі, а маладое не бачылі. Калі зачынена, дак адчыніце, калі замыкана, дак адмыкніце. Няхай з намі павітаецца, да пра здароўе папытаецца. Мае госцікі званыя, ды даўно чаканыя, і не зачынена маладая, не замкнёна. Зараз выйдзе з вамі павітацца, да пра здароўе папытацца. Ды і сядзем з дарогі за сталы, каб падмацавацца. А мы будзем спяваць і ды вяселле пачынаць. А ў нашага свата да Хорошая хата, хата, да хорошая хата, печ яго муляваная, муляваная, печ яго муляваная, честь яго да каханая. Каханая, честь яго да каханая, да суди ж яго Боже. Божа, да суди ж яго Божа, да сыночкаў жаніць. Жаніце, да сыночкаў жаніце, дочек отдавать. Дочек отдавать, нас на веселье звать. Нагадаю, што гэтым разам мы з вамі ў Прусах Старадарожскага раёна. Як нам распавялі мясцовыя краязнаўцы, адна з версій паходжання назвы вёскі ад народа прусы. Так некалі называлі жыхароў Прусіі. Іншыя сцвярджаюць, што багата тут вяскоўцаў з прозвішчамі Прус, Прусак, Прусаў, а асобныя мяркуюць, што назвалі так вёску з-за насякомых прусакоў. Вядомыя прусы ажно з 16 стагоддзя. Тады ўваходзілі яны ў Слуцкае удзельнае княства. У розныя часы валодалі вёскай Алелькавічы, Радзівілы, Вітгенштэйны, нават нямецкая прынцэса Нейнбургская. У 1846 годзе выкупілі прусы ў казну. Возьми, сваха, рушнік, на вяселлі твой чын вялік. Вядуць маладыя дзяўчаты маладую, прыбіраць і будзеш, сваха, кіраваць. Подай, матуля, грабянца, расчасаць косаньку да вянца. Возьми, сваха. Пачынайце, дзяўчаткі, маладую прыбіраць, будзем яе да шлюбу рыхтаваць. Ой, буяла канапелечка в агародзе стоячы, в агародзе стоячы, дай не даў ёй ветрычак, дай не даў ёй ветрычак, яшчэ больш да пабуяць, яшчэ больш да пабуяць, а рабіў ёй цвяточак. Робім крок з мінулага ў сапраўднасць, ненадоўга вяртаемся з Прусаў у сталіцу. Дарэчы, у вёсцы распавялі мне розныя цікавыя прыгаворкі, з якімі я вас і пазнаёмлю. Так, калі дзяўчына доўга не ішла замуж, прыгаворвала: «Скацеркі мае бяленькія, ручкі таненькія, дзе мне вас падзяваці? Не хочуць мяне людзі браці». У нашай жа студыі ў згодзе і паразуменні аднаўляюць старажытную вясельную песню кампазітар Сяргей Сухамлін і актрыса Алена Дуброўская. Несмотря на то, что в этой песне отсутствуют все необходимые признаки песни, Припева нет, куплета. Будем пытаться сделать как-то ее именно в этой форме, в песенной. И тут вся задача падает на тебя. Пожалуйста, все актерство, которое в тебе есть, нужно будет вложить в эту песню, чтобы она получилась. Спасибо за то, что веришь в меня. Я постараюсь всю свою актерскую игру вложить в эту песню, весь свой драматизм. И мне кажется, я сохраню и мелодию коллектива, который... Это будет вообще прекрасно. Если тебя не смущает здесь отсутствие размера, если ты будешь петь, так поет коллектив, то это получится просто великолепно. Мы просто сохраним всю эту форму. Ну да. Она и должна быть такая балладного типа. Я вот здесь немножко вставил коллектив, который поет эту песню. И мы попробуем для начала петь вместе с коллективом, хорошо? Ну давай попробуем, да. Хорошо, поехали. Прыехалі да сарочыны, няма чаго заручаць. Заручаць няма каго заручаць, няма манечкі дома. Дома няма манечкі дома, пагнала да валы пасці. Пасціць, пагнала да валы пасціць, пасціла да пагубіла. Пагубіла, пасціла да пагубіла, шукаючы заблудзіла. Расчыніце вароты шырока, прыехалі па ваша золата. Ой, якія спраўныя! А хто ж вы такія? Мы людзі падарожныя, вясёлыя, заможныя. Прыехалі па тую кветку, што цвіце ўзімку і ўлетку. Ёсць у нас такая, але каб яе ўзяць, трэба выкуп даць. Ну, наце вам, дзяўчаты, цукеркі, пасаладзіце ў роце, давядзіце нам маладую. О, прывядзём, прывядзём. Прывядзіце, дзяўчаткі, маладую, прывядзіце. Базуемся сёння ў Прусах Старадарожскага раёна. Што тычыцца больш новай гісторыі вёскі, то ў 1929 годзе тут быў арганізаваны калгас «Чырвоны франтавік». Ля Прусаў маецца мясціна, што завецца Курганы. Кажуць, тут, калі ішоў Наполеон на Маскву, былі пахаваныя салдаты французскай арміі. Пасля Вялікай Айчыннай правялі раскопкі і знайшлі вазы, галаўныя ўборы, прадметы побыту французаў. Вось і ваша маладая. Як кветачка лугавая. Як зорачка ясная, як півоня красная. Ой, хлопцы, паедзьма дадому. Подожди, подожди. Пэўна, у вас тут вяселле другое. Но это невеста ваша, но не наша. Ваша! Не, не наша! Мы свою маладую знаем, с тысяч познаем. А так, наша маладая, прыгожая, стройная, это, кругловата, старовата. О, у гэтым вы, сват, самі вінаватыя. Покуль я на вас дачакалася, згаладалася, блінцоў напхалася, з банок смятаны з'ела, вось і пакруглела. Неплохо она напхалася. Ну, так, Так самі вы ж дачакаліся. паглядзіце, дзеўка ў розуме і ў целе, дзень і ноч думае аб дзеле, і наварыць, і напячэ, і спаць пакладзе. Ну, дала як кругом. Ой, зганілі, абсмяялі. Не пайду замуж, маці, калі такі род у твайго зяця. Не пайду. Што это за сустрэча такая? Выводзьце нашу маладую. Дык плаці, сват, грошы. Нагнаце вам мае грошы. Усяго? Гэтага малавата. Вазьмі, сват, сабе гэтыя грошы да купі мыла, каб цябе жонка любіла, каб дзеці пазнавалі да бацькам называлі, а нам усю торбу сваю аддаваць. Што ты да нам даў? О, сороки расщебетались. Наце вам мае грошы, чтоб не говорили, сват нехороший. Да и не только от мяне, да и от маладога. Ой, шчодры ў нас сват, цяпер будзе ў нас лад. А ў месяца, а ў яснаго 2 рогі, а ў Манечкі, у маладзенькаго 2 браткі, адзін братко варонейка сядлае, сядлае, другі братко маладога Манечку навучае. Я ізноўку вяртаю вас з самага ўскрайку Мінскай вобласці ў цэнтр. І яшчэ адна дасціпная старадарожская прыгаворка, калі сваты скакалі падчас сватаўства. Ой, сват ты мой сват, сваток модненькі, паглядзець бы ў гумне, на што годненькі. На гэта падначванне сват адказваў: Ой, сваха моя, сваха мелкая, трэба было паглядаць, быўшы дзеўкаю. Цяпер зазірнем у студыю гуказапісу, дзе няма аніякай канфрантацыі ў стасунках Сяргея Сухамліна і Алены Дуброўскай. Вячэр отцу не мае. Вячэрай, дзіця, вячэрай, родна. Лен, давай остановимся. Лена, как тебе поется? Ну, вот мне, в принципе, все устраивает, Сережа. Мне очень нравится вот эта вот даже наслойка вот этого коллектива, который есть, вот эта подложка. Давай, может быть, ее оставим в качестве каких-то бэков иногда. Мгм. Хорошо, да, какие-то фрагменты песни будут идти с бэками вот именно из этого коллектива. Да, потому что это так сразу вот такую атмосферу создает, какую-то вот такую интересную, мне кажется. Я с тобой полностью согласен. Видишь, как коллегиально у нас получается гораздо лучше, чем у меня одного. Хорошо, продолжим. Ой, вы, свате, ой, вы, брате, прошу вас, каб не было моему дитяти ганьбы у вас, ганьбы у вас, каб не стояла темная ночи под окном, под окном, ко мне взирала горячая слеза круговом. Маладая з'явілася. Як сонейка засвяцілася. Не будем стоять и долго размовлять, пора до венца отъезжать. Подковали мы коней на все четыре ножки, а будем мы ехать и лесом, и бором. Бор будзе шумець, а камень звенеть. А выходят люди и будут глядеть. Садись, Марусенька, на вазы, да покидай мамчины все норовы. Першие норовы – вечерки, другие норовы – погулять, а третьи норовы – поздно спать. Благослови, мать, до венца отъезжать. Хай Бог благословіць, хай вам, дзеткі, Бог перайдзе з Юрыем і з Міколаю, да шчасцем і доляю. Мы па-ранейшаму у Прусах, што ля старых дарог. Маюцца тут і свае адметныя звычаі. Так некалі, калі дзесьці здараўся пажар, жанчына, што нарадзілася ў сям'і першай, брала ікону і тройчы абыходзіла месца, якое загарэлася. Распавядаюць, што ў Вялікую Айчынную вайну сагналі немцы ўсіх людзей у гумно. Толькі адна кабета схавалася. Узяла яна абраз і тройчы абышла сяло. Праз некаторы час людзей адпусцілі і больш не чапалі. Отчиняй, матко, новый двор, новый двор, едет твой сынок, як сокол, доведи невесту богату, богату, доведешь коровку рогату. Выходь, мать, на спатканне, молодые приехали с венчания. Расчыняй вороты до конца, приехали молодые от венца. Разжигай, маці, свечки, да иди до сустрэчкі. Одно дитя раджонае, другое саджонае. Отчиняй, матко, новый двор, новый двор, едет твой сынок, як сокол, доведешь корову рогату, рогату, доведешь невесту богату. Маладая дзяўчыначка, чаго ж ты такая прыгожая? Ці не сонейка цябе радзіла, ці не месяц цябе гадаваў, ці не зорачкі цябе калыхалі? Народила яе мамачка, гадаваў яе татачка, забаўлялі сястрыцы да ў новай святліцы. Маладзенькі Іванка ехаў ля садочка, вырваў сабе кветачку, каб цёшча пазнала, сваім зяцем назвала. Стань, матушка, против нас, привітай чарочкой нас. Та чарочка повненька, Иван и Маруся ровненько. Падыдзі, маці, свайго зяця вітаці. Учора быў нараджоны, а сягоння завянчоны. Падыдзі ж, маці, з хлебам і соллю, шчасцем і долею. Дайце маладым мёду, яны добрага роду. Дайце ім хлеба і солі на шчасце і долю. За столы, гостики, сядайте, а вы, сватове, медовухой частуйте. Збирайте всех, кто с улицы, кто на коне, на курице. Веселье будем гулять! Зовут мяне на вяселле, а я иду, наливаю чарочку, а я пью. Як выпила одну чарочку, пьяная. Гуляй, гуляй, моя кума, пока моя голова здорова. Як голова хінецца, то эта гуляночка меняется. Асцерагайцеся, сваткі, асцерагайцеся, браткі. Асцерагайцеся, браткі, хочуць нас да напаіць. Хочуць нас да напаіць і за столом спать положить. За столом спать положить, и не сорамна будзе. Ці не сорамна будзе, у сватоў да напіўшыся. У сватоў да напіўшыся, за столом спать положившися. Давай на коду просто пускай заканчивается фразой, точно так же, как у коллектива, не будем ломать форму той подачи, которую они сделали. Пусть так и заканчивается, просто нечего вечерать. Нечего вечерать. Уповаю только на твое актерское мастерство. Лена, тогда, пожалуйста, еще раз на коду. Треба ложечки помыть. Да, хорошо. Где-нибудь возле конца поставь там, Ваня. Слёзачкі кап-кап. Нечага вячэраць. Спасибо, отлично. У меня у самого чуть было не закапали слезы, и все это благодаря тебе. Будем надеяться, что наши зрители не будут плакать, а они вместе с тобой переживут эту чудесную, хотя и драматичную, глубоко драматичную историю. Я просто в это верю. Спасибо тебе, Сереж, тоже. Спасибо. Вось такія складаныя і глыбока асэнсаваныя рытуалы, уласцівыя вясельнаму абраду ў вёсцы Прусы Старадарожскага района. Цяпер і вы дасведчаныя, засталося пацікавіцца, чым жа завершыўся працэс супольнай творчасці кампазітара Сергея Сухамліна і актрысы тэатра і кіно Алены Дуброўскай. Слухаем «А ўжо сонейка» ў яе выкананні і сустракаемся, як вядзецца, праз тыдзень. Паедзем у Міхалёва нумар 1, што ля Бабруйска. Да таго ж, усе цікаўныя могуць адшукаць усе абрады і песні ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Убачымся! А ўжо сонейка, а ўжо яснае, сонейка на захадзе, сонейка на захадзе, а ўжо манечка маладзенькая, ад мамкі на выхадзе, ад мамкі на выхадзе. Я е мамачка, я е родная, вячэрацу не мае, вячэрацу не мае, вячэрай дзіця, вячэрай родна, там табе няволь будзе, там табе няволь будзе, самі пасядуць да вячэраці, цябе вышлюць па воду, цябе вышлюць па воду, вада глыбока, ключы высока, нельга вады дастаць, нельга вады дастаць, дастаўшы вады, прынёсшы вады, трэба ўсім падаць, трэба ўсім падаць, як старому, так і малому, так і Ваньку маладому, так і Ваньку маладому, падаўшы вады, трэба ложачкі памыць, трэба ложачкі памыць, Дорожачкі брась-брась, слёзачкі кап-кап, нечага вячэраць.